Кніга прарока Езекііля, раздзел 15. «І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы. Сын чалавечы, ці ж дрэва вінаграднае лазы ёсць лепшае за якое-небудзь дрэва лазовае, што знаходзіцца паміж дрэў у лесе? Ці ж возьмецца з яго драўніна, каб зрабіць нейкую рэч, або каб зрабіць з яго калок, каб на ім павесіць нейкі посуд? Вось кідаецца яно ў агонь на спаленне, абодва яго канцы спальвае агонь, і сярэдзіна яго прыпаленая. Ці будзе прыдатнае яно яшчэ на нешта? Калі было яно яшчэ не кранутае, было яно прыдатным да апрацоўкі. Тым меней, калі агонь яго спаліць і знішчыць, нічога ад яго не застанецца для апрацоўкі. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог. Падобна, як з дрэвам вінаградныя лазы, якое знаходзіцца паміж дрэў у лесе, якое я кінуў у агонь на спаленне, так зраблю з жыхарамі Єрусаліма. І аблічча маё я звярну супраць іх, з агню яны выйшлі, і агонь іх загубіць. І даведаецеся, што я, Господ, калі аблічча маё звярну супраць іх. І адам зямлю на непраходнасць і пустыню, бо былі яны крывадушнікамі, кажа Господ Бог».